Часам нешта адбываецца, і ты раптам разумееш, не ўсё ў нашым жыцці падуладна. Нават калі ты малады, нават калі ты стараешся жыць асцярожна, нават калі здаецца, што часу яшчэ шмат. Бывае, што чыёсьці жыццё абрываецца нечакана, без папярэджання, без магчымасці падрыхтавацца. І ўнутры раптам усё сціскаецца. Ты думаеш не пра дасягненні, не пра пляны. Ты думаеш, ці жыла я сваё жыццё, ці ўвесь час адкладала яго на потым. Мне не хочацца жыць так, быццам усё жыццё яшчэ наперадзе, і нічога не можа скончыцца раней. Але і жыць, быццам кожны дзень апошні, таксама занадта цяжка. Мне хочацца жыць уважліва, адчуваць, не адкладаць сябе, проста быць у сваім жыцці, пакуль я ў ім ёсць.